дапамогай Божої ласки починаємо розважання над мукою нашого Пана Ісуса Христа. Афіруємо Його небесному Отцу на прославленні і хвалу Його найбожській вірі, покорно дякуючи за великую і надзвичайну любов до чоловіцтва, за те, що спаслав свого Сина, как терпів за нас жахливі покути і прийняв смерть на крижі. Це розважання керуємо так само для ушанування Найсвятейшої Панни Марії, Маті Болесної Божого Сина, а так само на ушанування святого Юзефа і тих святих, які особливо побожно ушановували муку Христа. У другій частці розважання над мукою Пана будемо розважати об тим, що Пан Єсус витерпів від несправедливого присуду аж до укоронування тернем. Гэты рани, зняваги, ахвяруємо Пану, просячи супокою для нашої Айчини, згоди поміж народами, а для нас самих пробачення грехов, порятунку від земних нещастів, особливо від пожару, голоду, війни і зарази. Плач душі над покутами Єсуса. Убила та продлю.
Bolesnej. Strumieniem
Najświętniejszym sakramencie покинул нам wspanień swojej muki. Prosим Ciebie, da pomaży nam tak uszanować święte tajemnice Twojego ciała i krwi, jak my zawsze odczuwali w sobie plon Twojego odkupienia, jaki żywiesz i wladasz z Bogiem Ojcem w jedności Ducha Świętego, Bóg, разуси веки вечные. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. I z duchem Twoim. Дай вас, дорогие братья и сестры, в Евхаристии неделю, День Панский, другую неделю Великого Посту. W tym czasie staramy się słuchać Boga, słuchać Jezusa Chrysta, poczuć Jego głos. Tak jak сегодня w Ewangelii Bóg Ojciec każe, to Syn mój, Jego słuchajcie. Poczuć Boże Słowo, Boży głos, jak żyć tym Słowem, jak Jego Słowo, Jego nauka stała się naszym życiem, jak my naprawdę byli dziećmi Bożymi, takimi, jakimi stali się podczas Świętego Postu. Тому в этой Eucharystii szukają Boga, szukają Bożego Słowa i na początku tej Świętej Mszy, stojąc w prawdzie, przed Nim przeprosimy za grzechy nasze, by godnie spali Najświętszym ofiarą. Spowiadajcie Богу всемогутному и вам, братья и сестры, что страшил я вину, думкою, словом, учинком и занятованием. Моя вина, моя вина, моя вредная великая вина. Тому прошу,
Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилується над нами Богу Всемогутній, і відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Аминь. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Молимся. Святую мшу отдаруем тайцы померлого Юзафа 30 дней после его смерти. Боже, Ты наказал нам слухать Твоего умилованного Сына. Оживляй, просим, нашу веру Твоим словом, как очистивши зрок духовный, мы могли тешиться созиранием Твоей славы. Праз Пана нашего, Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе и владает в едности Духа Святого, Бог, раз усе веки вечные. Читання книги Буття. У ті дні випробовував Бог Авраама і сказав йому: Авраамі. І він відказав: «Гэта я». Бог сказав: «Возьми сина твоего одиного, якого ти любиш, Ісаака, і йди у землю Морію, і там принеси його на всеспалення до одної з гор, про яку я скажу тобі. Коли прийшли на місце, про яке сказав йому Бог, Авраам побудував там охвярник. І протягнув Авраам руку свою, і взяв нож, как заколоть сина свого. Але анёл Пана покликав його з неба і сказав: Авраамі, Авраамі. І він відказав: «Гэта я». Анёл сказав: «Не подимай руки твоєї на хлопця, і не роби з ним нічого, бо тепер я ведаю, що ти боїшся Бога, не пошкодував сина свого одиного для мене». Узняв Авраам воші своє і убачив за собою барана, який заблитався в гушари рогами своїми. Авраам пойшов, узяв барана і принес його на всеспалення замість сина. Анёл Пана другий раз покликав Авраама з неба і сказав: «Клянуся, каже Пан, покольки ти зробив гэта і не пошкодував сина свого одиного, то я благословлю тебе и помножу потомство твое, як зорки на небе, и як песок на березе моря. И потомство твое здобуде брамы ворогов твоих, и отримаюсь благословлению потомстве твоим у все народы земли. Бо ты послухався голосу моего». Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Буду ходить перед Паном на землі живих. Буду ходить перед Паном на землі живих.
закликать имя Пана. Буду ходить перед Паном на земле живых. Выконую свои обязания для Пана, перед усім Его народом, у дворах дому Пана, сярод себе Иерусалим. Буду ходить перед Паном на земле живых. Читання послання святого апостола Павла до римлянам. Брати, коли Бог за нас, хто ж супроть нас? Той, хто власного сина не пошкодував, але віддав його за усіх нас, ті ж так само не дасть нам разом з ним усього? Хто буде обвинувачувати вибраних Богом? Ті ж Бог, який оправдує? Хто буде осуждати їх? Ті ж Христос, який помер, а навіть більше за той у воскрес, знаходиться праворуч Бога і заступається за нас. Це Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Хвала Тебе, Слово Божие. Хвала Тебе, Слово Божие. З облака светлого пошуся голос Отца. Это Сын мой умилованный, Яго слухайте. Хвала Тебе, Слово Божие. А называние И Духом Твоим. читание Святого Евангелия поводле Марка. У той час Єzus взяв Петра, Якуба и Яна и повел на высокую гору, особно их одних. И перемянился перед ими, одзенне ягонае сталося бліскучым і вельмі белым, як ніводзін валюшнік на зямлі не можа выбеліць. І аб'явіўся ім Ілля з Маісеем і гутарылі з Езусам. На гэта Пётр сказаў Езусу: «Раббі, добра нам тут быць. Таму зробім 3 шатры. Адзін табе, адзін Маісею і адзін Іллі». Бо не ведаў, што сказаць, таму што яны спалохаліся. І з'явілася воблака, якое закрыла іх. І з воблака пачуўся голас: «Гэта сын мой умілаваны, яго слухайце». І адразу, калі яны нікому не казаць, што яны бачылі, пакуль сын чалавечы не ўваскрэсне з мёртвых. І захавалі наказ, разважаючы між сабою, што значыць уваскрэснуць. Гэта слова Пана. Дорогие братья и сестры, Петр, Ян и Якуб разважали між собой, что значит воскреснуть. Триваємо у часі, в
Wielkiego Postu, w czasie podrychtowki do świata, uroczystości uwaskraszenia Jezusa Chrysta. Tak samo ta tema uwaskraszenia, tak jak u Петра, Якуба і Яна. Яна уже цяпер, асабліва чым бліжэй будзем Пасхі, тэма ўваскрасення таксама для нас будзе той тэмай, аб якой разважаем. Разважаем аб ёй і жывем менавіта гэтым уваскрасеннем. Васкрасеннем Езуса Христа, праз якога і мы можам і спадзяемся і верым у воскреснуць. Да гэтага ўваскрашэння, да хвалы мы ідзем праз жыццё, напоўненае вельмі часта цярпеннем. Так як гэта было у жыцці і бачым у прыкладзе Езуса Христа, дзе праз цярпенне, крыж прыйшло з мёртвых паўстанне ў васкрашэнне. Аб гэтым таксама гаворыць сёння Божае Слово. Першае, другое чытанне і Евангелія. Першае чытанне Абрагама і выпрабаванне яго веры. Часам бывае так, што мы стараемся, слухаць голас Пана Бога, голас Касцёла, але можам пачуць штосьці іншае, чым гаворыць Бог. Раней не звяртаў на гэта ўвагі, але вось толькі цяпер, рыхтуючыся да сённяшняга казання, чытаючы тэкст вось сённяшняга першага чытання, звярнуў увагу на тое, што сёння гаворыць Бог і што чуе Абрагам. І раней, калі гэтую гісторыю дзесьці сабе ўспамінаў, то заўсёды было тое, вось, што Пан Бог сказаў Абрагаму. Вазьмі свайго сына і што з ім зрабі. Вось, таксама розныя меркаванні. Хтосьці добра пачуў, так як тут напісана, а хтосьці так, як я думаў. Я думаў таксама, што вазьмі сына і забі яго. А Пан Бог гаворыць, што вазьмі сына, адзінага, якого любіш, Ісаака, ідзі ў зямлю моры і прынясі яго ў ахвяру. Пан Бог не гаворыць забі, прынясі ў ахвяру. Бог гаворыць прынясі ў ахвяру, Абрагам чуе тое, што вось дзесьці я чуў. Забі. Канешне, у той культуры, у той час прынесці, скласці ахвяру з першароднага, гэта было звязана таксама менавіта з смерцю, з забіццём, што жывёлаў, што першародных. Але Пан Бог не гаворыць так. Часам бывае так, што Пан Бог гаворыць штосьці, а я чую іншае. У выніку, можа, нейкіх сваіх страхаў, нейкіх таго, што я перажываю. І потым, можа, баюся, потым, можа, сумняваюся. Потым таксама, можа, не до конца давяраю таму, што Пан Бог гаворыць. Выпрабаванне веры Абрагама, які быў чалавекам багатым, кому Бог благаславіў, і меў, здаецца, усё, але не меў сына. І это было вялікае цярпенне, бо што з таго, што я ўсё маю, не маю каму гэта пакінуць, траціць нейкі такі сэнс. І ведаем, што Абрагам нават шукаў там па-свойму выйсці з гэтай сітуацыі, бо нарадзіўся сын не ад жонкі, правда, але потым ён усё адно трываў дзесьці там і нарадзіўся, дачакаўся Ісаака, дачакаўся вось гэтага сына першароднага, які меў быць тым, каму ўсё гэта перадаць, яго патомак. І прыходзіць гэтае выпрабаванне, вазьмі гэтага сына і складзі ў ахвяру. Бог кажа, ахвяруй мне гэтага сына.
Ці мы таксама, дарагія браты і сёстры, гатовыя ахвяраваць тым, што для нас важнае, калі гэтага захоча Бог. Калі Бог пакліча так, як Абрагама, па імені Абрагаме, ці гатовы адказаць так, як ён, гэта я. Це не просто слова, але гэта гатоўнасць яго паслухаць і учыніць так, як гаворыць Пан Бог. Бо ён сапраўды, пачуўшы гэтае Слова Божае, напэўна, перажывае ўсё, што цярпенне, тое, што можна перажыць в гэтым часе і в тых размовах дзесьці з жонкай, з Сарай, і людзі, і так далее, але ён ідзе на тую гару, на якую Бог яго запрасіў. Будуе ахвярнік, працягвае сваю руку, узяўшы нож, і Бог кажа Абрагаме: не падымай рукі твоей на хлопца, не рабі з ім нічога. Бо я ведаю, што ты баішся Бога і не пашкадаваў сына свайго адзінага для мяне. І вось гэтая ахвяра з Ізаака, гэтая ахвяра сына з'яўляецца таксама тым, што запавядае ахвяру іншага сына, уже Сына Божага Єсуса Христа. І Пан Бог каже Абрагаму: паколькі ты зрабіў гэта, я благословлю цябе і памножу патомство твоё, як зоркі на небе і пясок на березе мора. І патомство твоё здабудзе брамы ворагаў твоіх. Сёння Абрагам называем яго айцом усіх веруючых. Усе мы, таксама, можна сказаць, дзеці Абрагама. Та Божае благословенне, яно спаўняецца. І атрымаюць благословенне ў патомстве тваім усе народы зямлі. І увага, бо ты паслухаўся голасу майго. Бо паслухаў голасу майго. Але гэта вера Абрагама, яна не тут пачалася, не ў гэтым дасвядчэнні гары Мор'я, гэтым трудным дасвядчэнні выпрабавання. Яна распачалася нашмат раней. Тады, калі Абрагам, таксама яшчэ будучы Абрамам, Бог змяніў яму імя, пачуў іншы заклік: пакінуць зямлю, устань і выйдзі з гэтай зямлі ў тую зямлю, якую я табе пакажу. І там пачалася вера. Там пачалася вера, якая з'яўляецца даверам да Бога, якога ён яшчэ тады не разумеў, якога не ведаў, да Бога, але які яго запрашае. І ён даверыўся гэтаму запрашанню, даверыўся Пану Богу і пайшоў. Там у сваёй маладосці даверыўся Богу, хоць не разумеў, як гэта было пакінуць вось тое, што ў мяне ўжо ёсць, і пайсці ў нейкае незнанае. Як, ізноў жа тут, можа быць, гэта быць пытанне, Бог, які патрабуе нечага труднага, цяжкага, чаго я не разумею па-людску. Даверыўся яму. Гэта запрашэнне да нас, дарагія браты і сёстры, давяраць Пану Богу. На тым этапе, якім мы знаходзімся. Маладосць, юнацтва, жыцця, ўжо ў сям'і, у сужэнстве, чи у пажылым узросце. Весь час дарога нашай веры, дарога даверу слухаць і чыніць так, як гаворыць Пан Бог. І гэта перакладаецца вельмі канкрэтна на нашае жыццё. Бо калі Пан Бог гаворыць, што я злучыў, што Бог злучыў, хай чалавек не раздзяляе. Сёння многія людзі гэтага не разумеюць, кажуць, як? Сёння іншыя правілы, сёння іншы свет, іншы мір. По-другому не можна. Каму даверуся? Каго паслухаю? Як учыню? Які выбар зраблю? Калі Пан Бог гаворыць, будь верны. А в сённяшнім свеце свет крычыць інакш.
каго паслухаю. І так у кожнай дзесьці сферы нашага жыцця Пан Бог гаворыць, а ёсць шмат іншых галасоў гэтага свету, розных блогераў, розных яшчэ там іншых экстрасэнсаў і так далей. Каго паслухаю? Як, за якім пайду? Тут вырашаецца, гэта вельмі важны момант. Абрагам з'яўляецца для нас прыкладам вось гэтай веры і даверу Пану Богу. Ці ёсць у нас вось гэтае зерне веры Абрагама? Даверу, крышылка хаця б даверу Абрагама. Дорога до воскресения вядзе праз цярпенне. Гэта вось гара Мор'я, гара дасвядчэння цярпення, выпрабавання. Але ў Евангеліі сёння чытаем пра іншую гару, на якую Езус забірае Пятра, Якуба і Яна. Гару Табор, гара перамянення, дзе Езус аб'яўляе сваю хвалу, аб'яўляе сваю боскасць, дзе Пётр кажа: «Пане, добра нам тут быць. Гара, дзе мне добра, дзе я дасведчую Божай прысутнасці, Божага суцяшэння». І наше жыццё складаецца, здаецца, вось такіх гэтых гораў. Раз я на гары Мор'я ці Кальварыі, раз на гары Табор. Раз там, дзе мне цяжка, раз там, дзе мне добра. А можа, дзесьці спускаюсь паміж гэтымі горкамі. Пан Бог піша вось на гэтай лініі нашае жыцця, тых крывых лініях нашага жыцця. Піша вось эту гісторыю сваёй любові да нас, дарагія браты і сёстры. І нават калі адкрываем часам вось эту слабасць сваёй веры, ці можа недахоп той Божай любові, час Великапост, наше навяртанне, пакаянне правды пра нас, калі становімся пад крыжам у праўдзе, калі можа адкрываем, што сапраўды не жывем, можа, так, як Пан Бог кажа. Пан Бог кажа: «Любі Бога ўсім сэрцам, усім сіламі, ўсёй душой, а ближняга як самога сябе». І можа, адкрываю, што не ёсць так у маім жыцці не адзін раз, калі не маю для яго часу, калі выбіраю не так, як ён гаворыць, калі не слухаю яго, то гэта не затрымоўваюсь. То Бог мяне не пакідае ў гэтай, можа, роспачы. Толькі ёсць сёння другое чытанне, дзе святы Павел, пасланне да Рымлян, кажа: «Той, хто ўласнага сына не пашкадаваў, але аддаў яго за ўсіх нас. Хто будзе абвінавачваць выбраных Богам? Ці Бог, які апраўдвае? Хто будзе асуджаць іх? Ці Христус, які памёр, а нават больш за тое воскрос?» Христус не для того, каб нас асудзіць, але Ён для таго памёр, каб нас апраўдаць. Воскрос і знаходзіцца ў праваручы Бога і заступаецца за нас. Таму мы, праўда, прыходзім да Христа, ходзім пад ягоны крыж, хочам трываць разам з ім, каб праз усе гары Мор'я прайсці да гэтай гары Табор, да гары хвалы, да гары уваскрасення. Але гэта можа стацца рэальнасцю і праўдай нашага жыцця толькі ў Езусе Христе, толькі ў Езусе Христе, Сыне Божым і нашым Пану і Збаўцу. Амен. Веру в адзінага Бога, Стварителя неба і зямлі, і ўсяго бачнага і нябачнага, і в адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі векамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення
зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стався человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сядет праворуч Отца, и знов придя у хвале, судить живых и померлых, якого владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отца і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонение и хвала, який промовляв праз пророков, веру в один святый католицкий апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Да Бога, який своєю любов'ю єднає всіх людей в одну сім'ю, узнесем покорные молитвы. Молимся за святый костел, побьен он своим наушанием, раскрывал перед усими духовную вакрость, покаяние и устремление. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за святоров, які проводять реколекции, каб их намагання и молитвы принесли шодрый плен. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за христиан, які перестали молиться, каб обновили свою духовную едность с Паном Богом. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за людей, які живуть у незгоді з власним сумлінням, каб про сакрамент поєднання яны отримали внутренний спокой. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за померлих, яким найбільш потрібні наші молитви, каб Пан одарив їх своєю милосердністю. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, тут присутних, каб ми умели використати этот час Божої ласки в імкненні до християнської досконалості. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за померлого Юзефа, в день після його смерті, здаємо його особу Божої милосердності і просим, щоб добрий Бог, пробачивши грехи, прийняв владарство збавлених у небо. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся о здоровье для хворых, о потребной ласке для медиков, о духа справедливости, правды, любови и навертания, покаяния в нашем народе, о самом насовании, потребной ласки, вызволении для вязнев. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за дзяцей, асабліва за дзяцей, якія рыхтуюцца ў гэтым годзе да першай споведзі, да першай камуніі святой, каб у гэтым часе катэхізацыі пазнавалі Езуса Хрыста і сапраўды з любоўю і верай чакалі разам са сваімі сем'ямі сустрэчы з Езусам у святой камуніі ў сакраменты. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Во ўсіх нашых асабістых справах і інтэнцыях і даручаем сёння добраму Богу у гэтай святой імшы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Пане, пачуй нашыя малітвы і ўчыні, каб мы, напоўненыя Тваімі дарамі, служылі Табе з чыстым сэрцам праз Хрыста, Пана нашага. Аминь. Спев номер 197. Сердца Иисуса
на користь нам і всьому Костюлу Святому. Боже, щиро просим Тебе, нехай гэтая ахвяра очистить нас от праздника и освятить души и тела Твоих верных, как мы могли годно удельничать у великодных святах праз Христа, Пана нашего. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Гору серце. Узносим їх до Пана. Дякуєм Пану Богу нашому. Бог это і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Бойча, всемагутны вечны Божа, праз Христа, Пана нашага. Ён пасля таго, як прадказаў сваю смерць вучням, на святой гары даў ім убачыць ззянне сваёй хвалы. Каб яны зразумелі, што трэба прайсці праз цярпенне, каб дасягнуць слаўнага з мёртвых паўстання. Як пра гэта сведчылі закон і прарокі. Таму з анёламі ў небе мы праслаўляем Цябе на зямлі, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Осанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит в имя Пана. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму у єднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос воскрес, спаслаў на апостолаў Духа Святого, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Освяти гэтыя дары растую Духа Твайго, яны сталіся для нас целом і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано. Podobnym czynom po wieczeru wziął kielich, znów Tobie podziaku składając, podał swoim uczniom, кажучи: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас, за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Великая таямница веры. Обещаем смерть Твою, Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прися в хвале. Вспоминаючи смерть и страждання Твоего Сына, даруем Тебе, Пане, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, що учинив нас годним, стоять перед Тобою и служить. Покорно молим Тебя, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав славно. Пам'ятай, Пане, про Костел Твой, рассеянный по всем свете, досконал его у любові разом з папом нашим Франтишком, біскупом нашим Казимиром і усім духовенством. Пам'ятай про слугу Твоего Юзефа, якого Ти покликав до себе з ігного світу, дозволь йому, який став праз хрост, подобным у смерти до Твоего Сына, так само удельничать Его у воскресении.
Пам'ятай так само про братов і сестер наших і опасную надію на воскрешення. І про всіх, хто в Твоїй ласці душою затращує. І дозволим убачити світло обличчя Твоє. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел уже Тебе, в едности с Наисвятейшей Богородицей Панной Марии, с святым Юзефом и Абраамом, со святыми апостолами, с нашими заступниками, святым Яном, святым Максимилианом и всеми святыми, которые спрадвеку подобали святыми, как с ними и мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего Иисуса Христа. Раз Христа з Христом і у Христі, Тобі, Божа Ojcze Всемогутній, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, раз усі веки вечные. Просим Бога Отца, как отпустил нам грехи и заховал нас от зла. Отче наш, который есть у небе, святится имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебя, Пане, избав нас от всякого зла. Дай ласкаво упокой дни наши, да положи нам милосердности Твоей. Мы были завсюди вольны от греху, и захованы до всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи. И причте избавился нашего Иисуса Христа. Твое богатство и мощь и хвала навеки. Христос, Ты сказал апостолам Твоим, спокой покидаю вам, спокой мой даю вам. Проще, не зважай на грехи наши. На веру Костела Твоего и будь ласкав безгодность Твоей воли, дари Тебя спокою в бедностью, ки живеш владариш, на веки вечные. Аминь. Спокой Пана, нехай завсюди будьте з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Будь бараном Божий, будь той, кто дари на себе грехи свет, благословленные, покликанные на вечернюю агонию. Аминь. Я не вартый, как Ты вошел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Это Сын мой умилованный, якого я уподобав. Його слухайте. Спел номер 330.
Милосердний Отче, прийнявши найсвятейший сакрамент, дякуем Тебе за то, что на земле нам даешь удел житті небесный. Праз Христа, Пана нашего. Я вам другой неделю Великого Апостола, що дякую, дорогі мужчини, спільно молитву, дякую тим, хто прибирав нашу каплицю минулого тижня, за всякі іншу допомогу. Самозахворювання, складене під час Святої Мши, захворювання, які складаються на будову костюла, це можна буде так само вчинити сьогодні, під час Святої Мши. Саме це можна вчинити праз систему ARP або праз розліковий рахунок на нашому сайті jan.by. За те, що ахвяра, нехай добрий Бог узнагородить. На цьому тижні у літургії 4 соковика вчителю спомнив святого Казіміра. І саме це перший четвер місяця молимося покликані до святарства у нас життя, так само за покликаних. Молимося, запрошаємо літургічну службу алтара разом з батьками на вечорову Евхаристу, на супольну молитву. Перша п'ятниця місяця молимося, перепрошаємо Божє серце за гріхи нашого чоловічества. В першу п'ятницю в часі Великого посту, порадують, так як і кожну п'ятницю посту, всім імша раніці, потім 10:30 кружовий шлях і свята імша, і вечором 19 годині кружовий шлях, і можливість прийняти святую комунію, вечором є трансляція онлайн. Коли говорка про крижовий шлях, то так само додатковий крижовий шлях для дітей у суботу у 13. Як завжди, перша п'ятниця місяця, так само день, коли у нас ночна адорація, інтенції оборони життя і сім'ї. Розпочнеться шлях крижового шляху вечором і буде тривати про всю ніч аж до 8 години раніці у суботу і 8 святая імша. Великопостные реколлекции нашей парафии пройдут с 19-22 соковика и будет проводить член Алексей Романчук, пробаш парафии в Борисове. Всем юбилятам, именинникам приходит шагатыня, складаем наилепшие пожелания, здоровья, спокою в ваших сердцах, в ваших семьях, великих Божьих ласков. Входит с каплицы, еще часов Исавы Мария, раз запрошаем, ахвярствуем, это самое идущее на задолжение нашего костюм. В этой оказии захочу так само читать духовную литературу, не только часописи, но и книги, и
пазнаваць нашу веру. Наша вера патрабуе зразумення. Таму цяпер гэты час, як апостол, калі абмяжоўваем сябе в нейкіх справах, якія нам забіраюць час, паяўляецца час, трэба яго добра выкарыстаць. Таму, між іншым, гэта можа быць чытанне духовнай літаратуры, пазнаванне сваёй веры, каб ведаць, чаго Бог вучыць, ведаць, чаго Касцёл вучыць. Адносна канкрэтных тэмаў можна сабе паглыбіць сям'і, сужэнства, адносна малітвы Отче наш, адносна крэда нашага, вызнання веры, катэхізіс каталіцкага касцёла адкрываем, чытаем, паглыбляем і умацоўваемся ў нашай веры, каб таксама быць моцным у веры, таксама мець і быць гатовым абараніць нашу веру, тады, калі, можа, будзем стаяць перад такой сітуацыі. Хай добры Бог благаславіць на ўсе пакутныя учынкі Вялікага посту і добрага дня. Жывіце, Божа. Пан з вами. Боже наш Отче, нехай Твоє благословення завсюди буде з вірними Твоїми. Учини їх отданными послідовниками Євангелія Твоего одинародного Сина. Каб яны завсюди імкнулися до хвали, зяння якої на його обличчі дадено було убачить апостолам, і щасливе є досягнули. Праз Христа, Пана нашого. Нехай вас благословляє Бог усемогутній, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Дякуємо Богу. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить спад Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які нас богодушнують по світі. Аминь. Святейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами. сердце Марии, Будь нашим порятунком. Святый Архангеле Михайле, Молися за нас.